Єврорадіо.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 70 гадоў таму, 10 снежня, Генасамблея ААН прыняла усеагульную дэкларацыю правоў чалавека. На сёння гэтая дэкларацыя, перакладзеная на 370 моў свету, падпісала яе Беларусь у тым ліку. Наколькі ў нашай краіне выконваюцца нормы гэтай дэкларацыі, мы сёння пагаворым з праваабаронцамі, старшынёй беларускага хельсінскага камітэта Олегам Гулаком і прадстаўніком праваабарончага цэнтра «Вясна» Валентинам Стефановичем. Добрый день, шановные. Привитание. Добрый день. Давайте, может быть, паспрабуем адразу, вызначыць, наколькі ўсё ж такі Беларусь сапраўды прытрымліваецца нормаў, прапісаных у гэтай дэкларацыі правоў чалавека. Спадар Олег. Ну, я перш за все вернуся до того, что вы уже говорили, что Беларусь долучилась до этого. Бо прытрымлівацца, это пытанне уже такое вельмі шмат, якби непосредственное выкананне, это вельмі шмат конкретных нюансаў. А вось першае, з чаго мы павінны пачынаць, что Беларусь актыўна прымала ўдзел у распрацоўцы гэтай канвенцыі, гэтай дэкларацыі, прабачце, і выступала со сваімі ініцыятывамі. Гэта ўсё ў гісторыі замацавана. І Беларусь ніколі не то што не адмаўлялася ад гэтага, наадварот, наша афіцыйная пазіцыя, што мы частка гэтага сучаснага сусвету, который на гэтай дэкларацыі пабудаваны. А з выкананнем, конечно, праблем шмат. Спадар Валентин, я ведаю, што кожны год «Вясна» рыхтуе такую справаздачу, што за год здарылася менавіта ў галіне правоў чалавека. Калі браць 18-й год, што можна сказаць? Можа быць, паляпшэнне, можа быць, мы набліжаемся да стандартаў, ці як вы ацэньваеце? Сапраўды, зараз мы рыхтуем такой наш аналітычны агляд за год, і ўжо можна нейкія высновы, напэўна, подводзіць, бо да заканчэння года засталося ўжо не так шмат часу. І тут напрошваецца некалькі такіх думак. Ну, па-першае, калі браць, скажем, паказнік лічбавы, адзін з падыходаў для вымярэння сітуацыі, адзін з магчымых, то мы можем побачыць, што, напрыклад, калі браць больш такія жорсткія формы рэпрэсіі, як крымінальны пераслед па палітычных матывах, у гэтым годзе мы можем казаць адносна 18 чалавек, якія траплялі пад такога кшталту пераслед. Ну, в асноўным гэта удзельнікі так званай справы Белтай, там 15 фігурантаў, плюс справа Федыніча Комліка і нябожчы Каліпа, які мы вызначаем як такавыя, па якіх свой час праваабаронцы прымалі тыя ці іншыя заявы. Калі параўнаць з папярэднім годам, то мы можам убачыць, што ў мінулым годзе, в 17-м, такіх было 40 чалавек. У 16-м годзе 7. То есть это менш, чым у 17-м, але болей, чым у 16-м. Але па выніку года мы бачым, што нікога наўпрост, такім чынам натуральна, калі мы гаворым пра пазбаўленне волі, не ізалявалі. То есть 15 справаў, з іх 14 было спынена, асобы фігуранты прыцягнуты да адміністратыўнай адказнасці, адна справа застаецца адкрытая дачыненне да рэдактара Тутбай, ну і Федыніч з Комлікам былі асуджаныя да абмежавання волі без накіравання. То есть, в прынцыпе, можна сказаць, што ў нейкім сэнсе гэтыя мяккія практыкі, яны працягваюцца, улады відавочна адчуваюць нейкія чырвоныя лініі, праз якія яны заходзяць не хочуць, таму што я ўпэўнены, што калі б Федыніча і Комліка справа разглядалася ў 11-м годзе, яны бы былі пазбаўлены волі. З іншага боку, сказаць, што в этом годзе мы убачылі нейкія сістэмныя змены ў галіне правоў чалавека на ўзроўні заканадаўства, якія б рэальна змянялі б сітуацыю да лепшага, на жаль, таксама гэтага ты не скажаш, і шмат якія праблемы сістэмныя, яны засталіся актуальнымі. Тут і можна згадаць і праблемы смяротнага пакарання. З аднаго боку, улады вядуць дыялог па магчымым адмене смяротнага пакарання, з іншага боку, яны прымяняюць на практыцы, і так можна сказаць пра цэлы шэраг іншых правоў з, так скажем, палітычных і грамадзянскіх правоў.
Спадар Олег, вот ці згодныя вы з Валянцінам у такой ацэнцы, што ніякага паляпшэння у прынцыпе такога, ну, грунтоўнага няма. Ўсё ж такі, вот, калі параўноўваць, вот, як ён сказаў, у мінулым годзе было 40 там чалавек спраў розных, зараз 18, можа, ўсё ж такі лібералізацыя? Ну, па-першае, тут так, я з Валентинам цалкам згодны, таму што мы не першы раз гаворым пра гэтыя ацэнкі, і это як бы частка сталай працы, сталай супрацы праваабарончых арганізацый. Мы ўвесь час разам займаемся рознымі дакладамі ў міжнароднай арганізацыі, таму гэтае пытанне абмяркоўваем, і тут як бы такое агульнае разуменне, яно у праваабарончых арганізацый выпрацавана. Насамрэч, так, гэта можна ацэньваць як сумнае, можна ацэньваць як крыху нейкае паляпшэнне ў тым параўнанні з тым, што мы бачылі падчас нашай даволі ўжо некароткай гісторыі. Вось, але маем тое, што маем. Лічбавыя вызначэнні гэта адзін з крытэрыяў, ён, конечно, не універсальны, і мы бачым сітуацыю, мы адчуваем, мы бачым рэакцыі на тыя ці іншыя актыўнасці, і таму, па вялікім рахунку, сур'ёзных нейкіх прынцыповых зменаў на лепшы бок не адбываецца. Можна сказаць, што не адбываецца і на горшы бок таксама, і вот перш за ўсё ёсць тыя межы, за которые дзяржава разумее, што не варта пераходзіць. Пакуль што, як мінімум, да. Ну, раней гэтага разумення не было, зараз яно ёсць, таму гэта не з-за любві да правоў чалавека, гэта хутчэй з геапалітычных чыннікаў. Вось, але тым не менш гэта фактор, который ёсць. І, дарэчы, вось якраз для таго, каб было прасцей пра гэта ўсё гаварыць, мы зараз распрацоўваем índex правоў чалавека, які б комплексна ўлічваў вот розныя актуальныя для Беларусі фактары і сферы правоў чалавека, таму што ўсё ж такі сацыяльныя, грамадзянскія, палітычныя вельмі важныя, але не адзіныя, і сацыяльна-эканамічна ёсць, і тут праблемы таксама ёсць. Мы ведаем пра тыя ж самыя пенсійныя рэформы, которые адбіліся негатыўным чынам на многіх людзях. Зараз таксама вот это вельмі не то, што не адназначна не негатыўна ацэньваецца нами гэты падыходы да вот барацьбы з так званымі туніяцамі, з иждивенчествам, як іх называюць. Вось, это ўсё таксама комплексная праблема. На маю думку, гэта праблема таго, што у сённяшняй кіраўніцтве пакуль бракуе разумення таго, што лепш і важна, і лепш, і з усіх бакоў лепш, і для эканамічнага развіцця ў тым ліку, ўсё ж такі бачыць чалавека, чалавекаарыентаваныя падыходы, которые якраз і закладзены ў логіцы правоў чалавека. Перш чым мы перайдзем да такіх абмеркавання канкрэтных выпадкаў парушэння правоў чалавека, я б вот агулам таксама хацеў запытацца. Вось праваабарончыя арганізацыі Беларусі, праваабарончыя арганізацыі ў свеце, яны крытыкуюць Беларусь за парушэнне правоў чалавека, сітуацыю ацэньваюць як хто не вельмі добрую, хто вельмі недобрую, але, ну, парушэнні і гэтак далей. У адказ беларускія ўлады заўсёды кажуць, у вас тут падвойныя стандарты, вы да адных прымяняеце адно, да трэціх другое. І вот зараз апошнія, калі браць, скажем, адразу апелююць да тых пратэстаў, якія адбываюцца ў Францыі, ў Парыжы. Да прыкладу, за учорашні дзень, здаецца, пад 300 чалавек дэманстрантаў было затрымана, і, маўляў, ніхто не крычыць, парушэнне правоў чалавека, затрымалі і затрымалі, а ў нас наадварот. Так вот, ці сапраўды вот падвойныя стандарты, ці сапраўды у нас горш, чым у Францыі? Вот як вы ацэньваеце? Давайте вот по чарзе, спадар Валентин. Ну, по-першае, праваабарончыя арганізацыі найменей пакутуюць на падвойныя стандарты, таму што пра стандарты падвойна можна, конечно, казаць в кантэксце палітычных нейкіх рашэнняў, яны сапраўды ёсць і прысутнічаюць. Ось, але праваабарончыя арганізацыі якраз такі стараюцца больш цвяроза глядзець на сітуацыю ў той ці іншай краіне і максімальна, так сказаць,
абапіраючыся на тыя ці іншыя стандарты. Но калі казаць канкрэтна пра сітуацыю ў Францыі, то па-першае трэба сказаць, што дэманстрацыі там шмат чым, якія адбываліся, яны не носяць мірны характар. І адпаведна паводле міжнародных стандартаў пад абарону міжнародных нормаў трапляюцца якраз мірныя дэманстрацыі, а калі дэманстрацыі суправаджаюцца парушэннем грамадскай бяспекі, то што мы бачылі в прынцыпе, і то канешне паліцыя она павінна прымаць нейкія захады па абароне правоў іншых грамадзянаў, маёмасці і так далее і таму падобнае. Але пры гэтым я б хацеў бы заўважыць, што ўсё ж такі, прынамсі тое, што я бачу, паліцыя дзейнічае даволі выбарачна, то есть яны не цалкам разганяюць дэманстрацыі, як мы бачым, а затрымліваюць асобаў, якія сапраўды здзяйсняюць самі асобы непасрэдна нейкія гвалтоўныя дзеянні ці заклікі робяць да такіх дзеянняў. І калі перанесці на нашу глебу, то я мяркую, што это прывяло б да ўзбуджэння крымінальнай справы па масавых беспарадках, таму што ўсе прыкметы такія ёсць, і падпалы, і пагромы, і там адказнасць да 15 гадоў пазбаўлення волі. У Францыі там затрымалі тых 300 чалавек, пакуль што мы не ведаем, якія там абвінавачанні супраць іх будуць высоўвацца, але я не думаю, што это будзе настолькі сур'ёзна. Можна ўзгадаць 2010 год, калі вось тыя дзеянні, якія адбываліся каля дома ўрада, якія далёка па маштабах сваіх і блізка не набліжаюцца до таго, што мы бачым зараз у Парыжы, прывяло да ўзбуджэння крымінальнай справы па артыкулу масавай беспарадкі, это цяжкія злачынства паводле крымінальнага кодекса, і прывяло проста да неверагоднага ўсплеску рэпрэсій у краіне, не толькі дачынення да тых, хто непасрэдна там нешта дзейнічаў, рабіў там, але і давогуле да ўсіх палітычных апазіцыйных суб'ектаў, праваабаронцаў, незалежных СМІ і так далее. Таму тут, канешне, можна параўноўваць, але, як мне падаецца, што ўсё ж такі казаць пра то, што там все маўчаць, дарэчы, не маўчаць, таму што калі вы бачылі відэа са школьнікамі, якія стаялі на каленях з закладзенымі за голову рукамі там в Парыжы ці ў прадмесцях Парыжа, то там даволі шмат арганізацый праваабарончых абураліся такім абыходжаннем зневажальным, і тым ліку і міністр адукацыі Францыі, напрыклад, выказаўся на гэту тэму. А я не думаю, што Беларусі міністр адукацыі выказаўся б в такім жа сітуацыі ў падтрымку такіх вось школьнікаў. Гаспадар Олег, вот это вот абвінавачанне, якое я так вот у бокі праваабаронцаў і СМІ, дарэчы, это вчора прагучалі па БТ ў галоўным эфіры. Вот вы што адкажаце ім на это? Так, я чуў гэта, я глядзеў гэты матэрыял, можа быць, не цалкам, але мяне, конечно, таксама здзівіла, што журналісты ўсё ж таки павінны былі больш уважліва падыходзіць і да стандартаў, і да адлюстравання гэтай сітуацыі. Канешне, тое, што адбываецца зараз у Францыі, там відавочна адбываецца, праблемы ёсць, і я скажу, што это таксама перш за ўсё повод, падставы для таго, каб праасэнсаваць, што людзей штурхнула, што за людзі, якія ў іх праблемы, чаму яны ідуць на такія меры, альбо гэта рэальна нейкія праблемы ў жыцці, альбо гэта справакавана нейкімі занадта радыкальнымі сіламі. Гэта пытанне важнае. Але калі мы параўноўваем з тым, што адбывалася за ўсе часы на Беларусі, 10-м і 17-м годзе таксама, мы не бачылі і сотай часткі таго гвалту, который мы бачым на кароткіх рэпартажах, відэарэпартажах з Францыі. І якраз для таго, каб пазбягаць ці мінімізаваць гэтыя падвойныя стандарты, мы і робім нашу працу, і праваабаронцы робяць для этого маніторингі, адсочваюць, апісваюць сітуацыі. І, дарэчы, ўсё ж такі гэта не пытанне аднаго дня, мы паглядзім, як яшчэ ў Францыі это будзе разгортвацца далей. Я нагадаю, што у Францыі так пакуль як бы не было моцнай крытыкі наконт залежнасці судоў ад выканаўчай улады, так? А гэта таксама вельмі важны інструмент, который будзе скарыстаны, я ўпэўнены, рознымі удзельнікамі гэтага працэсу, і гэта важна. Дзякуй вялікі, мы перарываемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў гасцях у мяне праваабаронцы Олег Гулак, Валентин Стефанович, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Звесткі пра мінаванне плошчы незалежнасці ў Мінску не пацвердзіліся, паведамляе мінская міліцыя. ў 9:42 туды затэлефанаваў невядомы і паведаміў, што плошча незалежнасці замінаваная. На месцы працавалі супрацоўнікі міліцыі і сапёры. Тэрыторыя была ачэпленая, людзі эвакуяваныя. У тым ліку зачынілі гандлёвы цэнтр сталіца. Спецыялісты, аднак, выбухоўкі не знайшлі. Цяпер міліцыя шукае тэлефон на мінёра. Міліцыя распавяла таксама пра справу Афнагеля. Абласная мінская міліцыя заявіла, што 5 снежня Еўген Афнагель з жонкай ездзілі ў калодзішча на рынак будматэрыялаў, купілі патрэбныя матэрыялы і вярталіся назад. Па словах актывіста, яго вінавацілі ў крадзяжы і пагражалі крымінальнай справай, а потым аформілі ў сведку. Пазней міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч заявіў, што Афнагель займаўся скупкай крадзенага. Паводле звестак міліцыі, 5 снежня яны спынілі Сітраен Афнагеля з жонкай. Кацярына і Людвіг на заднім сядзенні пабачылі 6 металічных пласцін. На зваршчыка, які прадаў Афнагелям гэтыя рэчы, склалі пратакол за дробны крадзеж маёмасці, учынены паўторна цягам 1 году. Цяпер ён у ізалятары. На кіроўцу Сітраена, жонку Афнагеля, склалі адміністрацыйны пратакол за няпройдзены тэхагляд. На парламенцкіх выбарах у Арменіі лідзіруе блок Пашыняна. Гэта падаўляючае лідзерства, больш за 70% выбарцаў. Таксама бар'ер для праходу ў парламент адолелі 2 партыі. Квітнеючая Арменія і Светлая Арменія набралі па 6-8%. Астатнія партыі набралі менш за 5%. У тым ліку і былая кіроўная. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з кіраўніком Беларускага хельсінскага камітэта Олегам Гулаком і юрыстам праваабарончага цэнтра «Вясна» Валентинам Стефановичам абмяркоўваем сітуацыю з правамі чалавека ў 2018 годзе. Спадар Олег, вось прагучала, што, найперш, калі гаварылі пра сітуацыю з правамі чалавека, так, вот там дармаеды, гэты закон чарговы, так 2.0 дэкрэт прэзідэнта, яшчэ там пэўныя абмежаванні, але найперш гучала справа Белта, вот гэта сітуацыя. Потым мы ведаем шмат прыкладаў, калі пераслед ідзе журналістаў-фрылансераў. Атрымліваецца, што сёлета год прайшоў пад знакам пераследу журналістаў? Ці ўсё ж такі ёсць іншыя? Тут так, аналіз дае падставы сцвярджаць, што ў гэтым годзе на журналістаў было асобая ўвага, і это і колькасць, і якасць, і параўнанне, я маю на ўвазе колькасць і якасць гэтых рэпрэсіяў, і тое, што параўнанні з іншымі групамі журналісты былі вылучаны ў нейкую асобая цікаўнасць да іх была з боку всякіх кантрольных органаў праяўлена. Можа быць, таму што наперадзе ў нас выбарчыя кампаніі, гэта заўсёды такі момант, такі фактор, который абвастрае праблему з правамі чалавека, з уплывам на грамадства. Можа быць, яшчэ якія фактары далучаюцца, но выглядае так. Тым не менш, вось, Валентин, я чытаю справаздачу «Вясны» за лістапад, і там адным з галоўных пунктаў ідзе такое прыцягненне грамадзян да адміністрацыйнай адказнасці за распаўсюд нібыта экстрэмісцкіх матэрыялаў. Вось гэты
нюанс, вот наколькі сур'ёзная гэта сітуацыя і, можа быць, ну, парушаюць людзі законы, парушаюць, прычым тут правы чалавека, ці не так вот логіка павінна працаваць? Ну, правы чалавека тут прычым, таму што ёсць такое паняцце, как свабода выказання свайго меркавання. Натуральна, это права не абсалютнае, оно можа падляжаць пэўным абмежаванням, і, канешне, калі мы гаворым пра прапаганду гвалту, вайны, расавай, нацыянальнай варажнечы, то, натуральна, дзяржава, наадварот, абавязана прымаць захады па таму, каб не дапускаць такого кшталту праявы. Але дачыненне до закона об экстремизме, тут трэба значыць, што у нас это выяўляе сур'ёзную праблему. Таму што мы бачым, што падыходы наших праваахоўных органаў, яны вельмі часта не заснаваныя на тых стандартах, якія ёсць в этой галіне. То есть, ну, часам это доходзіць да абсурда. Калі прызнаецца экстремістскім, напрыклад, выява антифашысцкага зместу па сутнасці сваёй, калі там некі чалавечак намаляваны, які выкідае сметніцу свастыку, прызнаецца экстремістскім матэрыялам. Ну, то есть это, ну, вельмі дзіўна. Альбо там некія самі па сабе некія словазлучэнні кшталту там этот класс war там ці еще что-нибудь такое. То есть ёсць стандарты, ёсць йоханнесбургскія прынцыпы. На этом як бы і варта все это грунтаваць і праводзіць належныя экспертызы. Это вельмі сур'ёзны момант, асабліва в кантэксце таго, што зараз прапануе МУС внесці змены і ў крымінальны кодекс, і ў адміністратыўны кодекс, якраз датычна змагання вот з такімі экстрэмісцкімі праявамі. З аднаго боку, это добра, улады мусяць прымаць такія захады і сапраўды супрацьстаяць праявам экстрэмізму ў грамадстве, але з іншага боку, ну, это можа такія формы дзіўныя набываць. Спадар Олег, я да вас як да старшыні афіцыйнага праваабарончага такой арганізацыі, якая дапушчаная да ўдзелу ў розных дзяржаўнага ўзроўню, там, радах, нарадах, канферэнцыях, мерапрыемствах. Вось Валентин сказаў пра тое, што адбываецца уціск на праваабаронцаў. Вот скажите, як чалавек, ну, может быть, с одного боку правоабаронца, с другого боку, я так спадзяюся, что на БХК такого уціску нема. Але вот с вашими коллегами, вот як вы оцениваете ситуацию? Ну, я б не перабольшваў наши магчымасці, тое, наколькі нас запрашаюць, і наши магчымасці адпаведна выказваць свае прапановы па розных пытаннях, которые зараз актуальныя. Скажем, выказваць-то мы іх можем, наколькі іх чуюць і ёсць жаданне чуць, это іншае пытанне. І БХК, так, БХК зарэгістраваная арганізацыя, і гэта, канешне, спрашчае многія праблемы, многія пытанні, але я скажу так, што на нас гэтыя праблемы таксама вісяць, і нашы рахункі па-ранейшаму блакаваныя, і тыя праблемы, которые з 2005 года цягнуцца за тое, што мы працавалі цалкам легальна і адпаведна з заканадаўствам таго часу з праектамі Еўракамісіі, гэтыя праблемы застаюцца пакуль. Вось, так што і не вырашаюцца. І ў гэтым кантэксце таксама нельга сказаць, што тут у нас все добра. Ціск на праваабаронцаў зараз можа быць ізноў уже меней, чым раней праяўляецца, але далёка гаварыць да свабоды, пра тое, што ёсць на нейкія нармальныя умовы працы. Таксама мы ўзгадаем у пэўным сэнсе нашых калег, можа быць, не зусім праваабаронцаў, але таксама такога ж кшталту, я маю на увазе прафсаюзы і недаўнюю справу прафсаюзаў, і не толькі сам прысуд, але і тое, што было відавочна падчас гэтага разбіральніцтва, я маю на увазе павышаную цікавасць спецслужбаў да іх дзейнасці. Так што гэтыя ўсе праблемы, я думаю, застаю актуальныя для нас. Вось. Ну і, конечно, нас непакоіць тое, што нашы калегі з вясны, перш за ўсё, застаюцца, арганізацыя застаецца без легальнага статусу, без рэгістрацыі, і гэта пастаяннае патрабаванне ва ўсіх нашых зваротах да міжнародных арганізацый, у адпаведных дакладах мы заўсёды гэтую праблему вызначаем, але, на жаль, яна доўгі час не вырашаецца. Валентин, я ведаю, что вот есть у вас прыклад чарговага такого, ну, я не знаю, пераследу актывістаў ці
волонтеров весны. Можете рассказать, что там здарылася? Ну, это датычыцца Олеся Буракова, нашага сябра з Магілёва, дачыненне да якога была распачатая праверка в межах крымінальна-працэсуальнага кодекса по артыкулу 193 прим дзейнасць адмене заставанай арганізацыі. То есть менавіта вясны маецца на увазе. І зараз вот мы якраз атрымалі адказ на яго афіцыйны зварот у кастрычніцкі РУ з горада Магілёва. Яны пацвердзілі, што праверка праводзіцца, зараз она прыпыненая в сувязі з тым, што накіраваны нейкія там да атрымання, так скажем, вынікаў экспертыз і нейкай там іншай інфармацыі, але дакументы, які пацвярджаюць, што такая праверка ёсць, мы яго маем. І для нас это выглядае досыць дзіўным, таму што весна за все гэтыя годы, а дарэчы, в этом годзе 15 гадоў исполнілася з моманту ліквідацыі праваабарончага цэнтру «Весна» Верховным судом, такая сумная дата. Все эти 15 гадоў мы нікуды, власна кажучы, не хаваліся. Все выдатна ведаюць, што я, Беляцкі і іншыя сябры арганізацыі ажыццяўляюць такую дзейнасць без всякай там рэгістрацыі. Вось, але вот выбралі Олеся Буракова ў Магілёве для такого вот аказання таго ціску. І это выглядае яшчэ дзіўным, таму што зараз шырока абвешчана дэкрыміналізацыя дзейнасці незарэестраваных арганізацый у адмену 193 прим. Пакуль што это працэс ідзе, яна яшчэ не адмененая, таму это вдвойне дзіўна, навошта это робіцца в горадзе Магілёве. Я яшчэ вярнуся да вот адмены смяротнага пакарання, ну дакладна прысутнасці такой вот нормы як смяротнае пакаранне ў беларускім заканадаўстве. Калі мы пачыналі гэтую размову, з гэтага вот мае шаноўныя госці і пачалі, што вот застаецца такая мера пакарання. Наколькі ўсё-таки вот калі ацэньваць сітуацыю з правамі чалавека, трэба, ну варта, я разумею, што варта выносіць, але на першае месца, можа быць, трэба спачатку казаць, ну вот затрымалі столькі людзей, там вот там-то права там такое парушанае. Гэта ўсё ж таки такая, наколькі я разумею, праблема, якая ўжо цягнецца не першае дзесяцігоддзе, і наколькі вырашыць яе удасца бліжэйшым часам, праблемна сказаць. Ці вот ўсё ж таки найперш трэба на гэта звяртаць увагу? Я думаю, что, ну, по-першае, варта адзначыць, што смяротнае пакаранне не толькі прысутнічае як юрыдычная мера, як мера пакарання у нарматыўных актах, але яна і выконваецца на практыцы. Это самае, што нас непакоіць. Калі б гэта была норма, заставалася ў крымінальным кодексе, але была мёртвай нормай, такая цікава это гаварыць пра смяротнае пакаранне, да. Но калі бы гэта норма не прымянялася на практыцы, то это была як бы зусім іншая карціна. І у некаторых краінах так і адбываецца. Вось, і нашы суды маглі б, і дарэчы, быў адзін год, калі не выконвалі, да, в 12-м годзе не было смяротных прысудаў. Вось. А чаму мы гаворым пра гэта, і не толькі мы, а еўрапейскія нашы калегі, увогуле еўрапейская супольнасць? Я думаю, што тут трэба разумець, што это перш за ўсё пытанне філасофіі, пытанне светапогляднае. Канешне, по вялікім рахунку смяротнае пакаранне не самая сістэма вызначальная як бы для правоў чалавека з пункту гледжання, ну, напрыклад, права на справядлівы суд намнога больш важная для кожнага чалавека і для цэлага як бы сістэмы парушэнняў правоў, которые існуе ў нашай краіне. Да? І, канешне, свабода слова, свабода выказвання, свабода права на справядлівы суд, гэта такія інструментальныя важныя правы. Але смяротнае пакаранне гэта тое, як мы ставімся да чалавека. Вот гэта я вяртаюся да таго, што я ўжо казаў. Тое, што чалавек, яго жыццё павінна быць святым для дзяржавы і для грамадства, вось гэта як бы штука філасофска першасная. І менавіта таму на гэта ўвесь час звяртаюць увагу і акцэнтуюць на этой праблеме еўрапейскія партнёры. І менавіта гэта вот як бы такая водоподельная такая проблема, которая не дазваляе аднавіць статус спецзапрошаных у Савеце, у парламенцкай асамблеі Савета Европы. Вот менавіта з гэтага каштоўнаснага падыходу. Валентин, паколькі вот пакуль яшчэ нема не надрукавана ваш моніторинг, справаздача па сітуацыі з правамі чалавека за год, я яшчэ раз звярнуся да гэтага моніторинга за лістапад. Вот я прачытаў яго, да, безумоўна, і справа Белты і палітвязень адзін да гэтага часу застаецца за кратамі, і ўсё, пра што мы тут казалі.
Але вот была яшчэ одна такая вельмі гучная справа, нават не одна, але яна чамусьці не знайшла адлюстравання ў гэтым маніторынгу. Гэта вот прабачэнне хлопчыка-падлетка перад скульптурай гарадавога, пакаранне за ускладанне вянка гэтаму ж самому гарадавому двумя актывістамі. Чаму? Гэта не такое ўжо і парушэнне правоў чалавека. Вот як так атрымалася? Не, безумоўна, это парушэнне, но просто мы сваім аглядзе как бы не претендуем на то, каб ахапіць ўсё. Мы все ж таки вызначаем тэндэнцыі нейкія, так? Такое ж гучнае, это столькі пытанняў. Гучнае, так, сапраўды гучнае, і працяг мы маем. Ну, гэта в некім сэнсе дэманструе разуменне, на жаль, нашага МУС, в прынцыпе, сутнасці правоў чалавека і ввогуле разуменне і працэдур. Таму што мяне вельмі здзіўляюць заявы міністра ўнутраных спраў, які кажа, па-першае, што это ягоная ідэя была прабачэння перед помнікам, пры гэтым ён кажа, што ён адэкватны чалавек. Вось, сам міністр. А па-другое, ён кажа, што хлопчык, да, ён адказнасць адміністратыўную не нёс, але носіць маральную адказнасць. За што несе маральную адказнасць? Вот я так пакуль што не зразумеў, і хто это вызначае ввогуле. У нас ёсць закон, он альбо парушаецца, альбо не парушаецца. То есть, калі ў дзеянні хлопчыка няма складу правапарушэння, ну, значыць, яго няма. Вось, а па-другое, тут ёсць яшчэ шэраг парушэнняў працэдурных. Это непаўнагадовы. Чаму не выклікалі там ягоных бацькоў, законных прадстаўнікоў, чаму прызмусілі на камеру нешта там гаварыць да таго, як яго камісія разглядала па справах непаўнагадовых яшчэ. Ну, там шэраг пытанняў ёсць. Просто наш міністр, ён за гэты год, дарэчы, вызначыўся вельмі шмат такімі выказваннямі, вельмі такімі адыёзнымі, я б сказаў, якія, на жаль, сведчаць пра тое, што такое яго своеасаблівае разуменне правоў чалавека. Спадар Олег, ну вот не першы раз мы сустракаемся у студыі Еўрарадыё, не першы раз мы гаворым і падводзім вынікі. Да, спадзяюся, не апошні, да, сітуацыю з правамі чалавека. Ну і ў прынцыпе, па вялікім рахунку, та не бачым, вот з года ў год узнімаючы гэтую тэму, не бачым такого вот паляпшэння сістэмнага, так бы мовіць. Як вы лічыце, ўсё ж такі, ці магчыма увогуле нейкім чынам гэтага дамагчыся? Можа быць, праваабаронцам трэба пайсці ў атаку, я не ведаю, там міжнародным арганізацыям нейкі ўціск большы даваць, ці павінны спрацаваць нейкія там сумесныя фактары, каб паўплываць на рашэнне нашых уладаў. Вот што, вот як вы бачыце вот выйсце? Ну, мне падаецца, што пэўныя такія карысныя станоўчыя моманты, яны ўсё ж такі адбываюцца. Вот гэтая сітуацыя, калі мы адышлі ад супрацьстаяння з геапалітычных такіх аспектах, я маю на ўвазе, перасталі еўрапейскую супольнасць бачыць ворагамі, перасталі, так, ну, зменшылася, як мінімум, такая антыправаабарончая рыторыка. Гэта все адно патроху ўплывае. Вот паглядзіце, прынятая новая рэдакцыя закона аб нарматыўных актах, там прадугледжваецца ацэнка вынікаў, ацэнка сацыяльнага ўздзеяння, абмеркавання, большыя падыходы да грамадскага абмеркавання, як бы, і гэтак далей. Так? Такая вот логіка ёсць. Спрацоўвае, ну, нават калі мы бярем той же самы працэс там з хатнім гвалтам, распрацоўвалі гэты, я думаю, ўсё ж такі да яго так ці інакш вернуцца. Вот гэтая праца, яна дае адбіткі ўсе адно ў галовах людзей, у галовах чыноўнікаў, як бы людзі бачаць больш шырокі досвед, больш шырокія падыходы з іншых краінаў, і гэта ўплывае карысным чынам. Мы, на жаль, вельмі доўга былі вот у такім варожым да ўсяго гэтага, да ўсіх гэтых каштоўнасцяў стане, і многие люди это насамрэч не разумеюць і по-другому, по-іншаму бачаць. Таму этот працэс ідзе не такімі тэмпамі, як патрэбна было б, каб даганяць сусвет, так, даганяць больш развітыя, але патрошку адбываецца. Конечно, для того, каб насамрэч мы сталі на шлях рэальнага такога руху, для этого трэба сур'ёзныя палітычныя рашэнні. Без гэтага
эфектыўных зменаў, прынцыповых зменаў мы не пабачым. Ну а пакуль, карыстаючыся выразам, які ёсць у маніторынгу вясны, можна завершыць такім сказам нашу размову. Цягам года значных зменаў у галіне правоў чалавека не адбылося. Дзякуй вялікі. Олег Гулак, Валентин Стефанович, Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. О 14 гадзіне у нас у гасцях Сергей Будкін. Сустракайце. Мы яшчэ не раз сустрэнемся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.